У традыцыйным брэсцкім бейсбольным турніры удзельнічаюць дзеці до 12 гадоў. Гульні праходзяць адразу на двух пляцоўках практычна нон-стоп. Гэтыя спаборніцтвы для будучых чэмпіёнаў першая праверка сил у вялікім спорце. Эмоцыі ва ўдзельнікаў толькі станоўчыя. Мне очень нравится бейсбол, я уже сюда хожу 4,5 года. Ну, интересно. Конечно, правил много, очень много. Но все-таки интересно. Мысли очень захватывают. Каманда «Брэсцкія зубры», дарэчы, адны з галоўных фаварытаў турніру. У мінулым годзе яны былі трэцімі. У гэтым зноў разлічваюць фінішаваць у троіцы прызёраў. Хоць зрабіць гэта, кажа трэнер каманды Игорь Лукашевич, будзе вельмі няпроста. Нам очень будет трудно с ними в этом году бороться. И, конечно, хотелось бы занимать призовые места, стать победителем, но очень сложная борьба будет. Я это понимаю и рассчитываю, конечно, на более высокий результат. Свае надзеі каманда падмацавала справай. У першым матчы з лікам 15-6 брастаўчане абыгралі расійскі «Сокол» з Краснодарскага краю. Результат выдатны, але асноўная барацьба яшчэ наперадзе. Турнір завершыцца ў нядзелю 30 верасня. Олег Завадскі, Тыгран Акопян, телерадиокомпания «Брест».